Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч, а ў нас у гасцях гісторык Яўген Красулін. Вітаю вас, спадар. Дзень добры. Сёння пагаворым пра тое, чаму пасля смерці Сталіна савецкая сістэма не стала менш жорсткай, як нараджалася беларуская незалежнасць, чаму 27 ліпеня гэта не проста дата з падручніка, а яшчэ пра тое, што адбываецца з Беларуссю сёння і ці ёсць у нас будучыня як у нацыі. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць свае каментары і пытанні ў чаце пад нашым стрымам. Хай наш эфір будзе яшчэ больш цікавым, задавайце любыя пытанні свае, паспрабуем усё прагаварыць. Канешне, памятайце пра сваю бяспеку, рабіце гэта толькі калі гэта для вас бяспечна. Спадар Яўген, учора у мяне быў эфір з Алесем Михалевічам. Мы размаўлялі пра прыклады катавання ў Беларусі. Раптам прыйшоў такі каментар. Адна з нашых слухачак напісала: чула, што пасля Сталіна катаванні ў Савецкім Саюзе скончыліся. Адкуль узяўся гэты міф, чаму ён такі жывучы і ці сапраўды гэта, а можа гэта і ўвогуле так, сапраўды пасля Сталіна там пры Хрушчове можа нешта змянілася. Што адбывалася тады? Давайте распавядзем. Ведаеце, вось ёсць сярод гісторыкаў, я сустракаў прынамсі сярод гісторыкаў беларускіх у першую чаргу такі падыход. Калі гэтага няма на паперы, гэтага няма ўвогуле. Прычым гэта вось, падаецца, гэта ж нелягічна абсалютна, асабліва ва ўмовах там Савецкага Саюзу таго ж ці цяперашняй Беларусі. Тым не менш, вось вера і ў сваіх даследаваннях яны падыходзяць менавіта вось такой метадалогіі, што вось на паперцы напісана, значыць гэта рэальнасць. На паперцы няма, сёння няма рэальнасці. Такая псіхалогія вось падобная на савецкае кіраўніцтва, якое таксама, скажем, няма подпісу Сталіна на расстрэльных спісах, значыць не. Значыць не было рэпрэсіяў, можа былі перагібы на месцах, так як пасля гэта закону о 3 каласках, пра які мы тут на мінулым тыдні прыгадалі ўсе хорам. А насамрэч, канешне, гэта ўсё было, бо так-то на паперцы катаванні былі забаронены яшчэ ў расійскай імперыі спачатку пры Кацярыне II, потым Александр I ў 1801 годзе выдаў адпаведны указ. Тым не менш, ніхто ж не сумняецца, што катаванні працягвалі існаваць, працягвалі вельмі шырока прымяняцца. І тут, магчыма, вось у вашай каментатаркі адыграла тое, што, па-першае, уся увага у эпоху перабудовы вось галоснасці, калі пачалі казаць пра тое, што адбывалася, канцэнтравалася менавіта на сталінскіх часах. Што вось тады так, тады быў жах-жах, а потым, прайшоў вось гэты такі, можа, не зусім разумненькі, але такі, забаўляльненькі Хрушчоў, а потым увогуле мілы Брэжнеў. Вось. І, адпаведна, пра якія катаванні ўжо можна казаць. Тым больш, што сапраўды пасля смерці Сталіна, вось у той кароткі прамежак часу, калі Берыя, Сталін ужо памёр, Берыя яшчэ пры ўладзе, ён піша загад пра забарону катаванняў. Да гэтага яны практычна былі легалізаванымі. Не было там напісана, што ўсё катуеце, душыце. Вось. А была напісана пастанова, што можна прымяняць адмысловыя метады і сродкі дзеля таго, каб з ворагаў выцягнуць інфармацыю. І вось, можа, гэта адыграла з людзьмі такі жарт недобры, што яны вырашылі, што пасля Сталіна катаванняў не было. Но уся гісторыя савецкай эпохі вось пасля Сталіна яна дэманструе, што катаванні былі. Калі казаць пра паслясталінскі Савецкі Саюз, якія практыкі катаванняў і гвалту проста перайшлі ў паўсядзённасць? Это так, для маленькіх аматараў жорсткасці, так, якія нас цяпер слухаюць, можна было увогуле зрабіць экскурс у гісторыю. Як у падручніках па гісторыі нашых універсітэцкіх было напісана, там у Кітаі старажытным шырока прымянялі выразанне каленных чашачкаў, но былі больш жорсткія катаванні, і ўсе мы хадзілі і фантазавалі, якія там больш жорсткія катаванні маглі быць. Калі ўзяць савецкую эпоху, вось постсталінскую савецкую эпоху, там катаванні былі настолькі распаўсюднымі, што трэба проста уводзіць сістэматызацыю гэтых катаванняў, бо былі катаванні, напрыклад, адмыслова супраць, скажем, назовем іх дысідэнтаў. Так, тыя, хто выступае супраць савецкай сістэмы,
хто гэтага не хавае, там хто выступае ў самвыдаце, хто робіць разнастайныя мерапрыемствы, як, напрыклад, там выйсці на плошчу падчас пражскіх падзеяў. Вось гэтымі займалася КДБ, і там, ну, скажем, некаторыя, можа, нават скажуць, што гэта лайтовая сістэма, бо КДБ, як правіла, не пакідала слядоў, маецца на ўвазе слядоў на целе. Там былі іншыя спосабы катавання. Самы вядомы, бадай, гэта спосаб катавання цераз псіхіятрыю. Карная прамусовая псіхіятрыя, быў нават прыдуманы вось гэты тэрмін пра млявацечную шизофрэнію, праз які у вар'ятні былі кінуты даволі значныя, скажем так, колькасці дысідэнтаў. І там прымяняліся медычныя сродкі дзеля таго, каб прычыніць чалавеку боль, у першую чаргу фізычны боль, але былі, канешне, і катаванні маральныя. І вось гэта тое, што прымянялася супраць тых, хто выйшаў супраць савецкай улады, прычым у анамнезе вось гэтага дыягназу пазначалася у тым ліку прага да рэфармавання. Вось усе, хто у нас пішуць, што сістэму Беларусі трэба рэфармаваць, усю дзяржаўную сістэму, вось яны б усе ў савецкі час патрапілі пад гэты дыягназ. І я думаю, зараз там шмат хто з людзей з вывіхнутай, скажем, маральнай сістэмай пачалі пляскаць удалёнцы і крычаць так іх і трэба. Вось, но гэта калі казаць пра КДБ. Міліцыя, гэта увогуле, вось там гэта абсалютная нармалізацыя катаванняў, з чым сутыкаліся, ну, практычна ўсе, хто трапляў туды. Вось, ну, зноўку, у юнацтве, напрыклад, ну, хто не хуліганіў у юнацтве. І траплялі, бывала, у пастарункі, і там самыя розныя метады таксама прымяняліся, ад простых збіццяў да збіццяў там з нейкімі адмысловымі, там, не ведаю, матэрыяламі, спосабамі. Вось, калі хлопцы траплялі на раёне, потым распавядалі, як іх заварочвалі ў паралон і збівалі дручкамі. Не пакідала слядоў на целе, зноўку, гэта. Но боль пры гэтым быў вельмі моцным. Ці проста, ну, знакаміты слонік, так, калі супраць газ апранаюць і перакрываюць шланг. Гэта вельмі шырока прымянялася. Ну, і зноўку, вось, тут можна казаць, што, ну, так, хуліганы гэтыя трапілі, вось, потым распавядалі разнастайныя жахі, нафантазавалі, мусіць, но былі ж і канкрэтныя выпадкі, якія проста выходзілі нават у той час, выходзілі ў паблік, і якія схаваць было немагчыма, як знакамітае вось гэта забойства на Жданаўскай, станцыя метро Жданаўская, маскоўскага метрапалітэну, калі патрулю міліцэйскаму трапіў маёр дзяржаўнай бяспекі. І гэты маёр потым быў знойдзены памёрлым. У выніку катаванняў, якія прымяніліся супраць яго вось у гэтым пастарунку, і гэта прывяло, ну, практычна да вайны паміж КДБ і МВД і савецкімі. І гэта вось, ну, скажем, даволі моцна ударыла па савецкім ладзе дзяржаўным, і ў выніку не ў апошнюю чаргу прывяло да таго, што Гарбачоў перайшоў вось да гэтай перабудовы. Так што катаванні, яны нікуды не падзеліся, яны проста, вось, скажем, нармалізаваліся, і людзі, не толькі тыя, хто прымяняў гэтыя катаванні, пачалі лічыць гэта нормай. Людзі, супраць якіх прымянялі, пачалі лічыць гэта нормай. І гэта ж засталося і ў постсавецкі час. Вось я памятаю 2000-е, чамусьці усе думаюць, што пачалося ў 2020-м, так? Ну, мы памятаем гэты знакаміты выступ аднаго палітыка беларускага на пачатку 20-го, што няма рэпрэсій у масавых. Вось, можа, таксама не ў апошнюю чаргу, што людзі самі не разумелі, што яны зрабіліся ахвярамі катаванняў. Ну, вось хлопец, які там выйшаў пасля аднаго мерапрыемства з пастарунку і казаў, ну, што, ну, пабілі крыху, ну, што, нармалёва. Гэта катаванне. Гэта тое, што трапляе вось пад паняцце канвенцыі, якое пададзена ў канвенцыі па прадухіленні катаванняў, гэта вось трапляе ў катэгорыю катаванняў. Ну, а зноўку тое, што чалавек застаецца без сувязі з роднымі, тое, што чалавеку пагражаюць
пакараннем, ну, ягоным пакараннем так. Гэта таксама катаванне, зразумела. А тое, што пагражаюць пакараннем родных. Вось зараз у нас модны наратыў, гэта што за Ціхановскую ўсяго 2000 чалавек па выніках галасавання ў Каардынацыйную раду. Тое, што пры гэтым выкарыстоўваліся катаванні супраць людзей, якія, скажем, патэнцыяльна маглі не толькі пайсці ў спісы, але ўвогуле прыняць удзел у выбарах, вось гэта неяк замоўчваецца, а гэта былі катаванні, бо людзі, якія знаходзіліся за мяжой, ім пагражалі рэпрэсіямі супраць іхніх блізкіх, якія знаходзяцца ў Беларусі. Гэта катаванне. І прычым гэта сістэматычна. Таму гэта пераходзіць ужо ў катэгорыю «Ius cogens», то бок гэта тое, што можа з'яўляцца тэмай, скажем, падставай для ўзбуджэння крымінальнай справы у любой дзяржаве свету, незалежна ад таго, тычыцца там грамадзянаў дзяржавы ці тэрыторыі гэтай дзяржавы гэты выпадак. Вось на гэтым, уласна кажучы, заснавана і універсальная юрысдыкцыя, па якой зараз ідзе расследаванне ў дачыненні беларускіх уладаў. І вось гэта зноўку гэта прывядзе. Безумоўна, гэта прывядзе да сваіх вынікаў і да пакарання тых, хто ў гэтым вінаваты. Зноўку тэрміну даўніны па гэтых справах няма. Так што тыя, хто ўдзельнічаў у гэтых катаваннях, у іх адно спадзяванне можа, што яны не перажывуць па часе рэжыму Лукашэнкі. Рэжыму Лукашэнкі засталося відавочна нешмат. Дзякуй вялікі. Дзедаўшчына. Гэта адзін як від катаванняў. Калі яна ўзялася ў войску? Як гісторык, ці зможаце вы мне адказаць на такое пытанне? Ёсць розныя меркаванні наконт таго, калі ўзялася дзедаўшчына. Ну, самае папулярнае, можа, гэта калі пачалі крымінальнікаў браць у войска. Быў час, калі крымінальнікаў у войска не бралі. Зноўку для вароў увогуле гэта ж западло служыць у войску. Ось, а потым якраз у пасляваенны час гэта зрабілася даволі шырокай з'явай. І ёсць меркаванне, што гэта з турмаў. З турмаў, з лагероў было прыведзена ў войска, і зноўку, як і ў турмах у лагерах, гэта ж зручны метад у першую чаргу для адміністрацыі, для афіцэрства падтрымліваць не тое, што дысцыпліну, бо гэта ж не дысцыпліна. Так, гэта зноўку тыя самыя катаванні. Тут, прычым, вынаходнікі такія былі ў войску, і сярод дзядоў, і сярод зноўку адміністрацыі. Напрыклад, пра гэтак званыя газавыя камеры, калі зараз нашых зняволеных палітычных, скажем, іх змяшчаюць у камеру і туды выліваюць ведро хлоркі, вось пра гэта я даволі шмат чуў у войску, калі служыў. Гэта прымянялася як пакаранне дадатковае на гауптвахтах. І іншае пакаранне таксама. І катаванні, скажем, калі ты стаіш у пэўнай пазіцыі, вось цела, і доўга стаіш, гэта прымянялася. Слухайце, у нас аднойчы наш звяз давялі проста да нервовага зрыву камандай «зважай і адставіць». Вось мы стаялі паўгадзіны, і ў нас была гэтая каманда. І у выніку там усе пачалі адзін на аднаго кідацца. Вось зноўку, просто, гэта ж людзі не скажуць, што гэта катаванне. А насамрэч гэта самае натуральнае псіхалагічнае катаванне. І вось калі вяртацца пра гісторыю з войскам, гэта вось тое, што я казаў, што трэба сістэматызаваць. Мы ўзялі з вами КДБ і Міністэрства ўнутраных спраў. Не дайшлі там не да сістэмы выканання пакаранняў, так, лягеры, турмы. Вось войска гэта зноўку асобная тэма, а яшчэ ж навучальныя установы. Там тое ж самае было. І там з турмаў гэта прыносілася, і з войска гэта прыносілася. Асабліва, калі людзі жывуць у інтэрнатах, а не дома ў сабе. Таксама былі вось гэтыя катаванні. Гэта, скажам, уяўленне, што катаванне гэта добра, што мы такім чынам вось падтрымліваем дысцыпліну. Мы прымушаем чалавека выконваць свае абавязкі. Вось тое, што на чым стаіць рэжым Лукашэнкі. Не на ўхваленне за добрую працу, а на пакаранне за
Ну, уласна кажучы, любую працу, бо любую працу можна назваць кепскай. Так? Там же гэта ўсё ацэнкава. І вось зноўку эфектыўнасць гэтай сістэмы мы назіраем. Калі ўжо там следчых пракуратуры да ваенкамаў кідаюць на гэтыя аграпрамысловыя працы, бо сістэма не можа быць эфектыўнай. Яна спрабуе быць эфектыўнай за кошт тых інструментаў, якія ёй даступныя, ментальна зноўку даступныя. А катаванне гэта тое, што ёй у першую чаргу ментальна даступна. Недарэмна той, хто вось з'яўляецца архітэктарам цяперашняй беларускай сістэмы, ён ледзь не падсеў, калі збіў механізатара у сваім саўгасе. Вось, і толькі цуд выратаваў яго і, уласна кажучы, прывёў да вельмі цяжкай сітуацыі ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Я ўзгадала, як мой сябра, які ва універсітэце пісаў вершы, вельмі самы добры чалавек, якога я ведаю, напэўна, на свеце. Вось, трапіў у войска, мы прыехалі да яго ў госці, размаўлялі і пыталіся, ці ёсць дзедаўшчына. Ён адыходзіў ад гэтага пытання. Спачатку ён яшчэ там быў мала, там яшчэ не распавядаў, а пасля, калі мы паўтарылі гэтае пытанне, калі ён вярнуўся, ён кажа, я не хачу пра гэта размаўляць. Канешне, была. І я не хачу крытыкаваць, нешта яшчэ казаць. Чалавек, які вось самы галоўны пацыфіст, як на планеце, не ведаю, да? І ён сказаў, і я таксама ў гэтым удзельнічаў, бо калі не удзельнічаеш ты, усё адбываецца супраць цябе. Так, зноўку, я гэта адчуваў, но у нас у войску ўсё ж такі была ўжо лайтовая сітуацыя. Там нас дзяды крыху паганялі, мы ўжо маладых не ганялі, але тут жа вось гэты прынцып дзедаўшчыны, ён замяніўся хуценька на прынцып земляцтваў. Уласна кажучы, ён і да гэтага існаваў, гэты прынцып земляцтваў, бо як бы не распавядалі нам пра сяброўства народаў за савецкім часам, яго, уласна кажучы, не было. Як такога, і калі мы паглядзім публікацыі, якія з'явіліся ўжо ў постсавецкі час, мы пабачым, што было даволі шмат. У асноўным, вось калі браць, скажам, там 50-е, 60-е гады, там былі сацыяльныя падмуркі пад разнастайнымі праявамі незадаволенасці. А потым 80-е гады гэта ўжо этнічныя канфлікты. І, уласна кажучы, гэта таксама лягічна прывяло да той сітуацыі, якая склалася на канцы 80-х, на пачатку 90-х, калі ўзніклі гэтыя этнічныя канфлікты, якімі вельмі, скажем так, спрытна скарысталіся дзеля таго, каб паставіць тыя дзяржавы, якія ўтварыліся пасля распаду Савецкага Саюзу, у вельмі неёмкае становішча, фактычна расцягнуць там на ластаўку іх і, адпаведна, вось пад гэтымі фактычна ўжо на нацыянальным узроўні катаваннямі прымушаць іх выконваць тое, чаго яны не хацелі. І што было выгадна зусім іншым людзям, зусім іншымі мэтамі. Я яшчэ падумала, што, ў прынцыпе, катаванне ж ёсць у школе, у дзіцячых садках. Вось гэта ўсё зверху ідзе ад сістэмы. Увогуле, катаванне, да? Гэта сістэма, гэта загад самага галоўнага, як вы кажаце, архітэктара, які будуе палітыку там Беларусі ці Савецкага Саюза там раней, так? Вось, ці гэта сама людзі навучыліся, і яны пасля прымяняюць такія ж самыя механізмы без загадаў, проста ва ўстановах, дзе яны там працуюць ці там вядуць службу. Вось тут зноў звяртаемся да гэтай тэмы нармалізацыі катаванняў. Калі у тым ліку і той, хто здзяйсняе катаванне, і той, супраць каго яно накіравана, лічаць, што гэта ёсць нормай. Гэта, скажем, у чымсьці праз брак культуры, палітычнай культуры у тым ліку, праз брак павагі да сябе. І зноўку, уяўленне, у першую чаргу, уяўленне пра нармалёвасць гэтага. І пра школу вы слушна заўважылі, там розныя, канешне, людзі былі, і дагэтуль ёсць розныя людзі. Вось аднойчы, калі я ў Менску яшчэ быў, сутыкнуўся побач школа, дзіцячы садок, я іду паміж імі, і ведуць такія, групку шкаляроў, малодшыя клясы і дзве дзяўчыны з імі.
якія ўзростам, ну, можа, у раёне 20 год. Яны, я не ведаю, яны як на клясавых ворагаў глядзяць на гэтых дзяцей, яны іх ненавідзяць, яны ненавідзяць сваю працу ў тым ліку. І гэта адбіваецца на іхніх паводзінах, на стаўленне да гэтых дзяцей. Яны іх не білі, але псіхалагічны гвалт там быў відавочны. Праз крыкі, праз знявагі, праз пагрозы. І зноўку, гэта ж норма. Ніхто ім не кажа, што гэта не норма. Вось сістэма адукацыі, сістэма выхавання ў Беларусі, яна зараз, скажем, калі яна спрабуе казаць, што гэта не ёсць нормай, як правіла, гэта заслуга асобных асобаў з гэтай сістэмы. А сама сістэма пабудавана і арыентавана на тое, каб гэта было нормай. Так больш зручна. Вось зноўку, як у арміі, да нас афіцеры потым падыходзілі і казалі: слухайце, што вы маладых-то не выхоўвалі, з імі цяпер немагчыма нічога зарабіць. Ім аддаеш загад, яны яго не выконваюць. Яны пасылаюць гэтых афіцераў. Вось зноўку, так, нармалізацыя вось гэтага гвалту, гэтых катаванняў, сама сістэма, пабудаваная на іх, яна прыводзіць да такой карупцыі, то бок скажэння, скажем так, пагаршэння, што людзі ўжо не могуць, калі з іх здымаюць гэтую сістэму, яны, скажем, неадэкватна гэта ўспрымаюць. Яны гэта ўспрымаюць як дазвол ужо ўдзельнічаць ім у гэтых катаваннях са свайго боку. Што, канешне, таксама ёсць вельмі кепскай з'явай, таму, напрыклад, калі скончыцца ўсё, зменіцца рэжым у Беларусі, я супраць таго, каб гэтая сістэма працягвала існаваць. Тут трэба ўсё ж такі разарваць гэтае кола жахлівае. І зноўку, не толькі таму, што гэта маральна, вось да каго не даходзіць маральны бок гэтай праблемы, магчыма, да яго дойдзе практычны бок. Вось вынікі, давайте адчыняйце навіны, хоць на Белсаце, хоць на Белце, дзе заўгодна, БТ паглядзіце навіны. Вось там просто вырак, канчатковы вырак гэтай сістэме, яна неэфектыўна. Яна прыводзіць да таго, што людзей прымушаюць займацца заняткамі, якія ім не ўласцівыя, якія ім не падабаюцца. І зноўку, нават калі яны імі займаюцца там з радасцю, сама сістэма губіць эфект, карысны эфект ад гэтай працы іхняй. То бок сама сістэма вось пабудаваная на гэтым прынцыпе, што катаваць можна, бо тут зноўку вось Еўропа, яна даўно пераадолела гэта. Яшчэ там 17-18 стагоддзе, калі пачаліся сур'ёзныя разважанні, нават раней, з гуманізма, пачаліся разважанні, што ну нельга так абращацца з людзьмі. І у выніку гэта прывяло да таго, што ў Еўропе гэта сапраўды, ну, скажем, не зусім прымальна зрабілася. Хоць калі мы заўважым, што дзяржава казала можна, тут уже не залежыць ні ад гэтак званай цывілізацыі, ні ад культуры, ні ад кантынента, дзе размешчана краіна, ні там ад генетыкі, нічога. У грамадстве заўжды ёсць патэнцыял тых людзей, якія праз, можа, садызм свой, ці, можа, праз адсутнасць эмпатыі абсалютную, можа, праз нейкую мізантропію, яны гатовы прымяняць катаванне. Толькі кажы ім можна. Вось грамадства і дзяржава кажа нельга, яны трымаюцца, і яны шчыра лічаць, што гэта нельга рабіць. Но калі грамадства і дзяржава скажуць можна, яны гэта з радасцю будуць выконваць. Тут нельга казаць, што беларускае грамадства, напрыклад, яно нейкае асаблівае. І што вось гэтая мадэль паводзінаў, якая арыентавана на катаванне. Катаванне, якія падаюцца нейкай добрай рэчай. Бо мы прымушаем людзей дзейнічаць, скажем так, слушна. Ось. Гэта значыць, што беларусы могуць адысці ад гэтага. Но галоўнае, каб у першую чаргу грамадства і потым дзяржава не выступалі ў якасці замоўнікаў вось гэтай самай сістэмы. А іначай ніякага паляпшэння не будзе, і ўсё ж такі мы даскочымся да таго, што Беларусь проста знікне як дзяржава.
Такім чынам, калі глядзець шырэй, гвалт гэта не толькі пра тое, што адбываецца ў кабінеце следчага, гвалт гэта яшчэ і пра тое, як дзяржава ставіцца да ўласнага народа. Калі мы ўчора рыхтаваліся да гэтага эфіру, вы казалі, што сёння можна гаварыць ужо пра катаванне не асобных людзей, а ўсёй беларускай нацыі, ну не толькі беларускай, у прынцыпе, так. Калі людзі масава вымушаны з'язджаць, губляць магчымасць жыць на радзіме, карыстацца сваёй мовай, бачыць перспектыву для дзяцей. Гэта ўжо гістарычна вядомая форма гвалту над народам? Ну, гэта тое, што, уласна кажучы, завецца генацыд, бо ён не толькі заключаецца ў фізычным вынішчэнні народу, ён можа заключацца ў вынішчэнні мовы, культуры, гісторыі, ідэнтычнасці, выгнання народу з тэрыторыі, на якой ён жыве. Вось, уласна кажучы, тут, канешне, цяжка казаць пра катэгорыю катавання супраць нацыі, но можна казаць пра генацыд супраць нацыі. І тут будуць зноўку тыя ж метады, якія выкарыстоўваюцца на індывідуальным узроўні, яны ў выніку спалучаюцца вось у гэтае супольнае катаванне нацыі з мэтай, каб гэтая нацыя знікла. А цяпер мы бачым відавочныя высілкі гэтак званай беларускай дзяржавы, рэжыма Лукашэнкі, накіраваныя на тое, каб беларусы зніклі, каб знікла беларуская ідэнтычнасць, каб зніклі беларусы. Вось зноўку памятаю шок, які быў у мяне, калі я сутыкнуўся з адной цудоўнай дзяўчынкай, магістранткай Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, якая там з пенай у рта пераконвала мяне і аднаго журналіста, з якім мы апынуліся побач, што Беларусі няма. Ёсць тэрыторыя, населеная невядома кім. Ось. І ўсё. А ўсё астатняе гэта прыдумкі. Гэта ўсё фантазіі, хімеры. Ось. І мара Лукашэнкі менавіта такая, не толькі Лукашэнкі, но і, скажем, тых, хто стаіць за ім, каб Беларусь гэта была тэрыторыя. Каб не было напаўнення, каб не было беларускай нацыі. А далей мы ўжо там узбекаў, пакістанцаў, расейцаў, вось іх мы туды запхнем у гэтую тэрыторыю. І вось будзем з імі мець справу. Спадар Яўген, мы бачым ужо, што шмат гадоў улады выціскаюць з Беларусі ўласнае насельніцтва, так, уласнае насельніцтва. А ці былі прыклады ў гісторыі таго, як вось менавіта уласнае насельніцтва дзяржава выціскала? Не, каб уласнае насельніцтва, ну, скажем, былі сітуацыі, калі з насельніцтвам такія маніпуляцыі праводзіліся. Савецкі Саюз, гвалтоўныя дэпартацыі народаў, тое, што таксама падпадае пад генацыд і злачынствы супраць чалавечнасці, гэта практыкавалася так. З месца на месца перасоўваліся, зноўку, неяк я тут жа ў этэры казаў пра інкаў, дзяржава інкаў, то інцісую, там яна ўвогуле, уся дзяржаўная палітыка была пабудавана на гэтым. Вельмі маленькая элітарная група інкаў, якая дзеля таго, каб падтрымаць, скажем так, спакой і аднаўляць сваю ўладу на тэрыторыю працягласці 5000 кіламетраў з поўначы на поўдзень, практыкавала вось гэтыя перакідкі розных народаў з месца на месца, каб народы былі занятыя не выступленнямі там за сваю свабоду і незалежнасць, а былі занятыя выжываннем на новай тэрыторыі, у атачэнні не заўжды сяброўскіх іншых народаў. Вось зноўку прыстасавання да новай экасістэмы, прыстасавання, скажем так, да прыроды трэба зямлю неяк апрацоўваць, трэба жытлы будаваць, ужо не да бунтаў. Вось тое, што і за савецкім часам рабілася падчас сталінскай эпохі. Дарэчы, не толькі падчас сталінскай, калі возьмем пачатак 20-го стагоддзя, сталыпінскія так званыя рэформы, якія вельмі шмат выклікаюць зараз ухвалення сярод гісторыкаў, палітыкаў, яны таксама на гэтым былі пабудаваныя. У асноўным жа браліся беларусы і украінцы, у сталыпінскія вагоны, а бывала, што і пешшу, і ўперад у Сібір. Вось там засвойваеце гэтую цыліну і не пускаеце туды розных кітайцаў. Вось гэта было. А так, каб узяць дыктатарскі рэжым любы, і каб ён менавіта вось сваю нацыю, ну, будзем казаць, тытульную нацыю выпіхваў за мяжу, ну, такога нет. Нават вось возьмем
Лацінскую Амерыку, там даволі доўга ідэнтычнасць была еўрапейская у лацінаамерыканскай палітычнай эліты, увогуле у грамадству. Ось, і яны так зневажалі свае менавіта мясцовыя карані амерыканскія. І быў такі Парфірый Эдэс, ён больш за 30 год быў дыктатарам у Мексіцы. Ён цярпець не мог мексіканцаў, асабліва метысаў ці індейцаў, абакружыў сабе групы інтэлектуалаў, якія зваліся сcientificus, навукоўцы, і ён, уласна кажучы, дэманстраваў усім сваім выглядам і ўсяму свету, што ён не мексіканец. Ён вышталцоны еўрапеец. Вось, і ён па-еўрапейску кіруе сваёй дзяржавай. Но выціскаць з Мексікі мексіканцаў яму ў галаву, канешне, не прыходзіла ніводнага разу. Вось гэта зноўку яшчэ раз дэманструе, што цяперашні рэжым, які пануе ў Беларусі, ён зусім не беларускі. І там думаць, што яго клапоціць нейкая будучыня Беларусі, што ён адчувае нейкую адказнасць за людзей, якія жывуць у Беларусі, ці якія вымушаны з'ехаць былі з Беларусі. Не, у яго такога і блізка няма. І тут яшчэ і накладаецца таксама гэтая, скажем так, варожасць да беларусаў як да нацыі, накладаецца яшчэ гэтая псіхалагічная адсутнасць эмпатыі да іншых людзей, немагчымасць спачуваць. І ў выніку мы атрымліваем тое, што мы маем. Я думаю, у будучыні, конечно, гісторыкі будуць з вялікім інтарэсам даследаваць гэты феномен. Калі быццам бы нацыянальны ўрад, нацыянальная дзяржава, яна усе свае высілкі накіроўвае на тое, каб знішчыць і гэтую дзяржаву, і гэтую нацыю. Ну так, цяжкая тэма, цяжка гэта ўсё усведамляць, што гэта адбываецца менавіта з намі. Сябры, я нагадаю, што я Марыся Вайтовіч, у студыі у нас у гостях гісторык Яўген Красулін. Вы можете задаваць пытанні. Я хотела б задаць одно пытанне з чату. Наш слухач і глядач Владимир Кисляк, прывітанне, Владимир, піша: «Почему французы шли 5 раз умирать за Бастилию, а белорусы не идут убивать преступников Губазу?» Значит, ёсць таксама такая з'ява, ідэалізацыя гвалту. Калі мы возьмем французскую рэвалюцыю, у нас же недавно, так, 14 ліпеня, таксама савецкая традыцыя. Савецкая традыцыя азначаць дзень узяцця Бастылія. Гэта была такая нагода для папоек заўжды, 70-е, 80-е гады. Цяпер у нас лічыцца, што давайте возьмем у рукі зброю, давайте штурманем Акрэсціна, і ўсё будзе цудоўна. Людзі, якія працавалі ў сістэме Міністэрства ўнутраных спраў, яны казалі, калі аднойчы пратэстоўцы пайшлі ў бок Акрэсціна, яны маліліся, каб яны не дайшлі. Бо там была проста мясарубка. Вера, што ты возьмеш у рукі зброю, і вораг адразу зарумзае, там соплі, слёзы пачне размазваць па твару і убежыць. Не. Яшчэ раз нагадаю, з чым мы сутыкнуліся ў 20-м, і, уласна кажучы, мы з гэтым сутыкнуліся значна раней, з пачатку 90-х. Уласна кажучы, мы з гэтым і не пераставалі сутыкацца, даволі працяглы этап нашай гісторыі. Мы ж процістаім не рэжыму Лукашэнкі, мы процістаім расійскай імперыі. Рэжым Лукашэнкі – гэта тое, што народжана расійскай імперыяй. Народжана дзеля таго, з гэтай менавіта мэтай знішчыць беларускую нацыю, беларускую дзяржаву. Як у яе мэта знішчыць украінскую дзяржаву і украінскую нацыю? Пачытайце усіх гэтых інтэлектуалаў і, скажам так, палітыкаў, з паніжанай адказнасцю. Тое ж самае можна пачуць пра дзяржавы Каўказу, пра дзяржавы Цэнтральнай Азіі. Гэта тая мэта, якая была, скажам так, не выпадае казаць пастаўлена у 90-х гадах ці там у 2000-х. Яна не знікала з павесткі дню. Як яна не знікала падчас рэвалюцыйных падзеяў грамадзянскай вайны, пачатку 20-го стагоддзя. Ленін казаў: бярыце суверэнітэту колькі можаце ўнесці. Тут же з'яўляецца Чырвоная армія, 11-та,
якая гоіцца па тым жа паўднёвым Каўказе і па цэнтральнай Азіі, вяртаючы ў родную говень, як цяпер кажуць, гэтыя нацыі, якія ўтварылі свае дзяржавы, Грузію, Арменію, Азербайджан, Бухарскі, гэта самы Эмірат. І вось гэта, уласна кажучы, быў адказ бальшавікоў на тое, што спачатку ім давялося дзеля таго, каб захаваць сваю ўладу, давялося іх распусціць усе гэтыя народы. То ж самае з Украінай, з Беларусі, вось, Балтыі, краінам Балтыі пашчасціла. І, дарэчы, тое, што яны вось гэтыя 20 год міжваенных пражылі ў незалежных дзяржавах, вырашыла іх лёс і на пачатку 90-х. Захад, пасля таго, як Савецкі Саюз акупаваў гэтыя тэрыторыі ў 40-м годзе, ён іх працягваў прызнаваць незалежнымі дзяржавамі. І калі ў 91-м распадаўся Савецкі Саюз, Захад адразу казаў, вось гэта не чапайце. Гэта тэрыторыі незалежных дзяржаў, яны і будуць існаваць як незалежныя дзяржавы. І, дарэчы, яны ж першыя і выступілі з дэкларацыямі аб незалежнасці. Эстонія спачатку, потым іншыя краіны Балты, дарэчы, да іх даволі хутка Азербайджан далучыўся. І вось гэтыя тры краіны, яны апынуліся пад парасонам Захаду. А астатнюю тэрыторыю, вось з астатняй тэрыторыі заходнія палітыкі не ведалі, што рабіць. І вырашылі, што вось ёсць дэмакратычная Расія. Хай яна будзе гэтым, як кажуць, смотрящим за гэтымі ўсімі дзяржавамі. І, уласна кажучы, ўсё. Пасля гэтага Расія, калі яна пазбавілася ад і кіруючай ролі партыі і ад савецкай вось гэтай номенклатуры, кіраўніцтва савецкага і само пачало вырашаць, яно адразу перайшло да вяртання гэтых усіх земляў. І калі мы паглядзім на лёс тых нацыянальных урадаў, якія вось прыйшлі у былых савецкіх рэспубліках на пачатку 90-х, мы пабачым, што чым мацней была іхная прага аддаліцца ад Масквы, тым хутчэй яны злеталі са сваіх месцаў, далёка не праз выбары і не праз там масавыя выступленні, а праз арганізацыю сепаратысцкіх рухаў, праз арганізацыю ваенных пераваротаў. Вось тое ж самае, што было б з Беларусі, я абсалютна перакананы. Калі б у 94-м прыйшоў не Александр Григорыч, а Зенон Станіславович. Мы да восені ўжо мелі гэта. Уласна кажучы, мы і мелі гэта ўжо восенню 96-го году з адным выключэннем, што проста Александр Григорыч заставаўся на сваім месцы, а ўсё астатняе, акрамя гэтага месца, вынішчалася. Вось гэта было тое, што трэба было ў Маскве дзеля таго, каб Беларусь заставалася у ейнай арбіце. І, уласна кажучы, тое, што не дало магчымасці ў 20-м годзе. У 20-м годзе без штурма Кресціна можна было бы абысціся, каб не маскоўская падтрымка. Бо ўжо выходзілі чыноўнікі у рэгіёнах беларускіх, на Гарадзеншчыне той же, выходзілі чыноўнікі, размаўлялі з людзьмі. І калі б Масква не казала, што так, рукі прэч, як яна казала ў 96-м, рукі прэч ад хлопчыка Сашы, ось тады б нічога цяпер бы не было. Паўнамаштабнай вайны супраць Украіны не было. Но яе б не было, таму што не было б той Расіі. Бо Расія не можа існаваць іначай. У яе дзяржаваўтваральная ідэя – гэта імперыя. Калі яна адмовіцца ад гэтай дзяржаўнаўтваральнай імперыі ідэі, яе не стане. І, уласна кажучы, вось цяпер мы назіраем, што наратыў, што Расія разваліцца, ён пачынае ўсё больш і больш моцным быць. Калі, канешне, не з'явіцца потым нейкая сіла ў Маскве, якая пачне зноў збіраць землі. Будзем спадзявацца, рэсурсаў не будзе. Ну так, я хацела яшчэ, у нас засталося 5 хвілін, вось закрануць адну тэму. Сёлета зноў у навінах прайшла побач з намі дата, якая яшчэ 36 гадоў таму была галоўным дзяржаўным святам Беларусі. 27 ліпеня 1990 года была прынятая дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце. Чаму гэта быў сапраўды гістарычны такі паварот, а не проста прыгожы дакумент, і чаму пасля 96-го года было настолькі важна уладам прыбраць вось 27 ліпеня так з дзяржаўнага календара?
Дык, уласна кажучы, мы вось толькі што размаўлялі на гэтую тэму, менавіта на гэтую. Бо зноўку даваць вось цяпер чытаеш коменты на сайтах беларускіх СМІ, у сацыяльных медыа, і сустракаецца меркаванне, што да гэта вось прыйшоў герой і даў нам незалежнасць. Вось, а вы як смееце яго тут панасіць, ніхто яго не паносіць. Насамрэч, калі паглядзець на тыя падзеі 90-го году, лета 90-го году, з боку беларускай вось гэтай партыйнай номенклатуры, якая фактычна ўсё ж такі мела большасць у тым жа Верховным Савеце, гэта быў крок, канешне, смелы. Но гэтая смеласць у чымсьці кампенсавалася тым, што да гэтага часу ўжо балтыйскія краіны, як мы ведаем, так прынялі гэтыя дэкларацыі, Азербайджан прыняў, і галоўнае прыняла Расія. 12 чэрвеня 90-го году Расія таксама абвесціла дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Фактычна гэта не былі дэкларацыі аб незалежнасці. Гэта былі дэкларацыі, якія пазбаўлялі савецкае кіраўніцтва суверэнітэту над тэрыторыямі саюзных рэспублікаў. Вось Расія, зразумела, дзеля чаго гэта было патрэбна, гэта процістаянне Ельцына і Гарбачова, то бок расійскага цэнтру ўлады і савецкага цэнтру ўлады. І можна казаць, што беларуская дэкларацыя, яна была прынятай, скажем так, уваслед за расійскім кіраўніцтвам. Але гэта нельга з іншага боку назваць і такім, скажем так, актам паўтарэння. Не, усё роўна, як я казаў вышэй, гэта быў смелы крок з боку беларускай номенклатуры, і гэта быў той крок, які быў чарговым крокам у лягічным ланцугу хады беларускай нацыі да незалежнасці. Бо немагчыма. Вось зноўку кажуць, што на Беларусь звалілася гэтая незалежнасць проста як падарунак з панскага пляча. А што думаеце вы? Насамрэч не. Далёка не ўсім яна звалілася. Не ўсім народам, нацыям і народам, скажем, якія колькасна пераважаюць над беларусамі. Не ўсім яна звалілася. Беларусы даказалі сваёй гісторыяй, сваімі паводзінамі ў гісторыі, сваёй пазіцыяй у тым, што яны годныя сваёй нацыянальнай дзяржавы. Вось пачынаючы ад БНР, вось калі БНР, канешне, як краіны Балтыі, тады здолела адстаяць сваю незалежнасць у 20-м годзе, канешне, мы б зараз былі зусім у іншым стане. Зусім мы б, як і краіны Балтыі, прызнаваліся захадам акупаванымі, і ў 90-91 годзе мы б апынуліся ўсё ж такі з боку Еўропы. І не было б вось гэтага ўсяго жаху, які цяпер адбываецца. Но не здолелі. Зноўку можна казаць, што беларусы там не вырашыліся ваяваць. Не, мы бачым, як яны ваявалі. І за Беларусь ваявалі, а за Літву як ваяваў, гэта асобны наш батальён беларускі у літоўскім войску. За Польшу ваявалі у вялікай колькасці. Адзінае што? Не прызналі беларусы Беларусь. І гэта трагедыя. Вось тое, што не прызналі на пачатку 20-го стагоддзя, тое, што не прызнавалі ў 90-х гадах, з песні слова не выкінеш. Усё ж такі у Беларусі, скажем, нацыянальная ідэнтычнасць была не такая, як у краінах Балтыі. І гэта, вось зноўку, калі кажуць, што а якая розніца? Вось яна розніца вам. Вось параўнайце наш стан і стан краінаў Балтыі цяпер. І вось вам розніца, калі вы прызнаеце сваю нацыю, сваю дзяржаву, і калі вы не прызнаеце сваю нацыю, сваю дзяржаву, і гатовыя там дзейнічаць у інтарэсах іншых нацый. Вось гэта тое, што яшчэ не позна засвоіць беларусам. У нас ёсць яшчэ вось гэтая прастора гістарычная дзеля таго, каб у ёй захавацца. Но дзеля гэтага зноўку трэба, каб беларусы прызналі Беларусь, каб яны прызналі сабе самі, каб яны не казалі, што якая розніца. Вось я вельмі паважаю чалавека, эканаміста львоўскага,
які выступіў тут недавно і казаў, што якая розніца, якая мова. Дакладней, ён казаў не так, ён казаў, што мы просто забудзем пра гэтую розніцу, бо абсалютна слушныя назваў фактары. Гэта абезлюдзенне, гэта адсутнасць працоўнай сілы, як нам эканоміку падтрымліваць. Вельмі страшнае пытанне. І нам трэба будзе яго вырашаць. Ну, ўсё ж такі ёсць розніца. Мы будзем вырашаць гэтае пытанне масавай міграцыі з Беларусі. Ці мы будзем вырашаць гэтае пытанне тым, што мы запросім там да сябе узбекаў, пакістанцаў, у выніку прымем іслам. Ці мы застанемся беларусамі са сваёй мовай, гісторыяй, культурай, і тыя людзі, якія будуць прыязджаць як эканамічныя мігранты да нас, дай Бог, і іншалла, мы будзем прымаць ужо вось гэтай нашай базай. І гэтыя людзі дзеля таго, каб інтэгравацца і працаваць, і мець эканамічны нейкі эфект для сябе станоўчы, яны будуць вымушаны прымаць мову, культуру, гісторыю, а не вучыць нас сваім мовам, гісторыям і культурам. Дзякуй вялікі. Вось менавіта пра гэта я і прапаную нам усім падумаць, пераглядзець, магчыма, яшчэ раз наш сённяшні эфір. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў студыі сёння ў нас у гасцях быў гісторык Яўген Красулін. Дзякуй, што знайшлі час. Дзякуй за запрашэнне. Для вас працавала Марыся Вайтовіч. Не пераключайцеся, будзе яшчэ цікавы эфір. Дзякуй.